Магчыма, завтра я застануся дома. Ці сустрэну свайго рыцара. А можа і не. Завтра я стану больш сур'ёзнай. Ну, можа і не стану. Можа, завтра ў мяне здарыцца катастрофа. Ці мне пашанцуе. Магчыма, я адкрыю сабе новы талент. Калі ты не ведаеш, што будзе заўтра, прапануем табе новы тарыфны план без фіксаванага трафіку. Веб-лёгкі ад Вэлком.